У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. Дорогие браты и сестры, от початку Великого посту мы рыхтовали наши сердца до этого дня. Про спокаяние и учинки христианской милосердности сегодня мы собрались разом, как зучим костелом распочать святкование пасхальной таємниці Иисуса Христа, для сповнения якої Он увайшов у свой город Иерусалим, каб там померти и воскреснуть. Узгадуючи гэты збаўчы ўваход з верою і адданасцю, пойдзем і мы за Панам, каб, беручы удзел у Яго крыжовай таямніцы, стаць удзельнікамі з мёртвых паўстання і жыцця вечнага. Молимся, всемогутный вечный Боже, освяти гэтыя галінкі Твоим благословлением, каб з радостью, идучи за Христом Володаром, мы могли праз Яго прийти до вечного Иерусалима, які живей владарить на веки вечные. Зараз освячу галінки верби, співаємо відповідну пісню. Пан з вами. Читание Святого Евангелия поводле Матвея. Хвала Тебе, Пане. И коли наблизились до Иерусалима и пришли в Бетфагию до горы Оливной, тогда Иисус послал двух учнев, кажучи им: идите в вёску, что перед вами, и одразу знойдете привязанную ослицу и осляня з ёю. Одвяжите и приведите до меня, и коли вам кто скажет что-нибудь, откажите, что яны потребны Пану. И зараз же одошли их. И сталося гэта, каб збылося сказанное пророком, які кажа: скажите дочцы Сиона, вось король твой иде до тебе, лагодный, сидячи на ослице, и на осляняці, сыне подъяремной. Вучні пайшлі, зрабілі так, як загадаў ім Jesús. Привели ослицу и осляня, и поклали на их свое оденье. А он сел на его, и множество людей слало свое оденье на дорозе, а іншие зразали галинки с древов и слали на дорозе. И на толпы, які шли спереду, и следом за им ускликали: «Госанна, сыну Давида, благословленный той, кто приходит у имя Пана! Госанна на вышинях!» И колены вошли в Иерусалим, узрушившийся весь город, и пытались, кто это, а народ отказывал: это пророк Иисус з Назарету Галилейского. Гэта слово Пана. Хвала Тобі, Христе. Сядьте, коли ласка, на хвилину, дорогие браты и сестры. По-перше, мы повинны зразумець, што сённяшняю святою мшою мы распачынаем тыдзень мукі Пана.
Тыдзень мукі пана, пакутаў пана распачынаецца з гэтым заклікам «Гасанна на вышынях». Мы, калі паглядзім на увесь час пребывання Езуса з вучнямі і блізка вучняў, мы чытаем у Евангелі пра гэтыя здарэнні, што было, усякае здаралася. Паглядзім, як вучні, як Христос рыхтаваў вучняў да гэтых часоў, да гэтых дзён, калі Ён сам павінен зысці з гэтага свету. Як Христос ім гаварыў, як Христос іх павучаў. Гэта такое падарожжа ў веры. Это нашае падарожжа ў веры таксама. Мы рыхтаваліся да гэтага дня. Праз Вялікі пост мы прыглядаліся да ўсяго, што нам неабходна, каб быць хрысціянінам. Вось гэта вельмі важна, што неабходна, каб быць хрысціянінам. Бо першае, да чаго мы пакліканыя, гэта быць хрысціянінам. Іншага паклікання ў нас няма. І калі гэты свет стараецца замыліць нам вочы, што мы павінны быць у гэтым свеце усім, мы можам быць пратэстантам, католікам, праваслаўным, але перш за ўсё мы павінны быць хрысціянінам. Свет часамі замыляе нашыя вочы, паказваючы, што вось там гэты не так робіць знак Святого Крыжа, а гэты не так зробіць знак Святого Крыжа, а гэты так, а гэты не так робіць, а гэта не так, ось не туды ходзіць, а там абразы такія, а ў нас іконы, а там гэта, а там нема зусім нічога. Дарагія браты і сёстры, замыленне ёсць у чалавецтва, каб замыліць на тое, што часамі зроблена чалавекам толькі, яно не было дадзена Богам ад пачатку, але яно добрае, але замыліць, што гэта найважнейшае, каб замыліць перад намі вобраз самого Езуса Христа, што на першым месцы павінен Христос, да якога мы ідзём, у якога мы верым, якому мы верым. То есть не толькі мы у Яго верым, а Яму стараемся верыць. Бо Ён гаварыў так, а не іначай. Тут заўсёды пытанне паўстае, што чалавек апускае рукі, бо ён гэта не можа, бо так людзі сказалі, бо так людзі зрабілі, бо гэтага людзі хочуць, бо гэтага людзі прагнуць. Як так вы будзеш рабіць, трэба вот так, бо гэта я хачу, бо гэта вось так. А чаму, а потом як? І ці будуць выхаваныя дзеці адпаведным чынам у хрысціянскай веры, ці пазнаюць Езуса Хрыста, гэта не важна. Галоўнае, каб учыніць вот так, так і так. Дарагія браты і сёстры, напэўна, у нашых думках ва ўсім павінен Езус Христос. І калі мы не можам так ці іначай рабіць, мы заўсёды павінны вучыць пра Хрыста чалавека. Калі няма магчымасці, што нешта зрабіць іначай, мы вучым пра Хрыста, не гледзячы на тое, што сталася ў нашым жыцці. Бо я чаму вяду гэты прыклад? Ёсць часамі такое здараецца. Пахрысцілі дзяцей у царкве, і ўжо ўсё. Каталіком астаўся чалавек, ці каталічкай асталася, а як я буду вучыць, а я іх нічога не знаю, адпраўляю да цэркві, яны не ходзяць, чаго туды адпраўляць? Як яны не ходзяць, вядзі туды, дзе ты ходзіш, дзе ты пазнаеш Езуса Хрыста. Чаго вучыць таго, чаго ты не знаеш, вучы, што ты знаеш, вучы, што ты знаеш, і як знаеш. І вучы так, як есть, як умееш, калі ніхто не вучыць другі чалавек, бо там прынцып быў толькі. Прынцыпіяльна, бо яны там у нешта ў галаве ад стагоддзя ў головах стаіць, прынцыпіяльна невядома што. Вучы так, як умееш. Тое дзіцятка, таго ўнука, ці яшчэ што-небудзь, ці яшчэ каго-небудзь, таго блізкага чалавека, які далі табе на выхаванне на нейкі час. Вучы так, як умееш, каб пазнаў чалавек Пана Бога, каб адкрыў чалавек Езуса Хрыста. Паглядзіце, як людзі адкрывалі Хрыста, як падыходзілі да Хрысту па-рознаму за часоў Езуса Хрыста. Вось, глядзіце, тут сённяшні прыклад, дам прыклад дарогі крыжовай Езуса Хрыста. Думаеце, вялікая шырокая дарога была Езуса сёння ў Іерусалім? Не, там па вулачцы ехалі нейкай такой, уехалі ў горад, адныя ішлі вучні ззаді яго, крычалі Гасана, некаторыя, о, вось нешта цікавае такое, нешта здарыцца зараз,
другие так подхватывали их. Стояли фарисеи, что вы кричите, что вам нема чем заняться. А кто это такие, кион, замолкните, а мовчите, бо это самое. А третьи там займались своей справой, одни приглядались за торговых родов, торговали. Третьи нечто купляли у них и не звертали увагу. То есть самый Христос, коли шел на Кальварию, думаете, свет там особо глядел на это все, думаете, все там тлумы, много людей было так, что и шли. И шло там, может, человек 15-20, где-то сбоку, сзади, те, кто были зацікавлены, особливо. Учні, як ведаем, все были поутекавши. Там несколько тих чоловік, які кричали больше за всіх, і шли, несколько солдат вели Єзуса вулиця 3 метра шириною, якая это вулиця, а часами меньшая, где шел Єзус на крыж, приглядалися, глядели, ну там уже убачив, кто там за тих лавков торговых, что там некого повели на укрыжование, а даже не задумались, кого это, а кто это, а той это, а так, ну так, ось говорили. Это было некое такое, Бог не робить много шуму, але Бог у таким спокойствию, тишині приходить, показує завжди питання за чоловіком, як чоловік особисто все приймає. Так само і для нас. Вера Христу, вера у Христа – это особисто до кожного нас. И вера эта выходит из нас. Мы не чекаем, что вера повинна прийти знекуль к нам. Вера выходит от нас и далей адыходить. Першае – это наши отношения с Богом. Першае – это то, что як мы разумеем Иисуса Христа. Першае – так, як мы верим Иисусу Христу, як мы. И за тем идти далее. И навокал нас будуется верующий человек. Мы, верующая ячейка, это семья, и далее иде все это насуперек этому свету. Бо этот свет абсолютно безразличный до нас. И не будем приглядаться, что они подумают. Хай думают, что хочут этот свет, абсолютно. Але мы повинны зразумець, што я і Бог. Вось гэта найважнейшае і самае галоўнае. Мы не думаем, што будуць пра мяне казаць, калі ўбачаць маю веру, як яны будуць казаць. Кожны па-рознаму скажа, як пра Езуса Христа. Адні скажуць, вось маладзец, а другія пакруцяць у віска, скажуць, ну, ненармальна, яму няма чым заняцца. А третьи нават уваги на гэта не звернуць. А четвертый нават не зразумеюць, што у чым справа. Поэтому питание заўсёды застаецца перед человеком. Я и Бог. То есть я конкретно, як человек, як особа. Поэтому нехай Христос даст нам сегодня магчымасць зразумець, як мы относимся к Богу и як мы слухаем Иисуса Христа. Амен. Калі пан уваходзіў у святы горад, дзеці іерусалімскія з галінкамі паліваў прадвяшчалі, у васкрасенні ўсклікалі гасанна на вышынях. Калі народ пачуў, што Езус прыходзіць у Іерусалім, выйшлі яму насустрач з галінкамі пальмаў, усклікалі гасанна на вышынях. Молімся, усемагутны, вечны Божа, Ты ўчыніў, што нас збаўца прыняў цела, памёр на крыжы, каб даць чалавечаму роду ўзор пакоры. Ласкава дапамажы нам наследаваць яго прыклад у цярпенні і заслужыць удзел у яго з мёртвых паўстанні, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Сідайце. Читання книги пророка Ісаї. Пан Бог даў мне мову мудрых, каб я ведаў, як словам патрымаць знясіленага. Кожную раніцу Пан будзіць мяне, абуджае слых мой, каб я слухаў яго, як вучань. Пан Бог адкрыў вуха маё, і я не запярэчыў, не адступіў назад. Плечы свае я падставіў тым, хто б'е, і шчокі свае тым, хто выдзірае бараду маю.
Обличчя свайго я не адвярну ад зняваг і аплявання. Пан Бог дапамагае мне, таму я не буду асаромлены. Таму зрабіў я твар свой, як цвёрды камень, і ведаю, што не зазнаю сораму. Гэта Слова Божае. Божа мой, чаму мяне пакінуў? Божа мой, чаму мяне пакінуў? Усе, хто бачыць мяне, насміхаюцца з мяне, адкрываюць вусны, галавой ківаюць. Ён спадзяваўся на Пана, няхай жа вызваліць яго, няхай уратуе, калі яму ён любы. Божа мой, чаму мяне пакінуў? Сабакі крушылі мяне, зборышча злачынцаў мяне абступіла. Прабілі рукі мае і ногі, я магу палічыць усе мае косці. Божа мой, чаму мяне пакінуў? Яны дзеляць вопратку маю між сабою, і шэрабя кідаюць аб адзежы маёй. Але ты, Пане, не адыходзь ад мяне, сіла моя, паспяшайся мне на дапамогу. Божа мой, чаму мяне пакінуў? Буду абвяшчаць імя Тваё братам маім, на сходзе буду праслаўляць Цябе. Вы, што баіцеся Пана, праслаўляйце Яго, усё патомства Якуба, усхваляй Яго, няхай баіцца Яго ўсё патомства Ізраіля. Божа мой, чаму мяне пакінуў? Читання послання святого апостола Павла до Філіп'янів. Єсус Христос, будучи у постаті Бога, не полічив потрібним бути наровні з Богом, але вирекся самого себе, прийнявши постать слуги, приподобнившися до людей. Із вигляду ставши, як чоловік, принизив себе, будучи послухмяним ажно до смерті, смерті крижовой. Таму Бог узвысіў яго і даў яму імя, панад усялякае імя, каб на імя Езуса схілілася кожнае калена стварэнняў нябесных, зямных і падземных, і каб кожны язык вызнаваў, што Панам ёсць Езус Христус, дзеля хвалы Бога Айца. Гэта Слова Божае. Христос принизив себе, будучи послухмяным аж до смерти. А где ты читаешь? Тая смерть была Хорошо. А где твоя? крыжовой, тому Бог его звысил и дал ему имя, понад усялякое имя. Володарь веков. Мука Пана нашего Иисуса Христа поводле Матвея.
Адзін з 12, якого звалі Юда Іскарыёт, пайшоў да першасвятароў і сказаў: Что хочете мне дать, и я выдам вам его. Яны ж вызначылі яму 30 срэбранікаў, і з таго часу ён шукаў нагоды выдаць яго. У першы дзень праснакоў прыйшлі вучні да Езуса і сказалі. Дзе хочаш, каб мы прыгатавалі табе з'есці Пасху? Ён адказаў: Ідзіце ў горад да пэўнага чалавека і скажыце яму, настаўнік кажа, час мой блізкі, у цябе зраблю Пасху з вучнямі маімі. Вучні учынілі так, як загадаў ім Езус, і прыгатавалі Пасху. Калі ж настаў вечар, ён сеў за стол з 12, а калі елі, сказаў: Сапраўды кажу вам, што адзін з вас выдасць мяне. Вельмі засмуціўшыся, яны пачалі казаць яму адзін за адным. Ці не я, пане? А ён адказаў: Хто апусціў са мною руку ў місу, той выдасць мяне. Сапраўды, сын чалавечы адыходзіць, як напісана пра яго, але гора таму чалавеку, які выдае сына чалавечага. Лепш было б гэтаму чалавеку не нарадзіцца. Юда, які збіраўся яго выдаць, спытаўся. Ці не я, раббі? Езус адказаў. Ты сказаў. Калі яны елі, Езус узяў хлеб, благаславіў, паламаў і, даўшы вучням, сказаў: Бярыце і ешце гэта цела маё. І, узяўшы келіх і ўзнёсшы падзяку, даў ім, кажучы: Піце з яго ўсе, бо гэта кроў мая новага запавету, якая будзе праліта за многіх дзеля адпушчэння грахоў. Кажу вам, што адгэтуль не буду піць ад гэтага вінаграднага плоду аж да таго дня, калі буду піць яго з вамі ў валадарстве Айца майго. І, праспяваўшы гімн, яны пайшлі на Аліўную гару. Тады Езус сказаў ім: Вы ўсе зняверыцеся ўва мне ў гэтую ноч, бо напісана: удар у пастыра і рассеюцца авечкі статку, а пасля ў васкрасення майго я апярэджу вас у Галілеі. А Пётр сказаў яму ў адказ: Калі нават усе звернецца ў табе, я ніколі не звярнуся. Не зняверуся. Езус сказаў яму: Сапраўды кажу табе, што ў гэтую ноч, перш чым заспявае певень, тройчы адрачэшся ад мяне. Пётр адказаў яму: Хоць бы давялося памерці з табою, не адракуся ад цябе. Падобнае сказалі і ўсе вучні. Потым Езус пайшоў з імі на месца, званае Гецэманія, і сказаў вучням: Сядьце тут, я адыду і памалюся там. І, узяўшы з сабой Петра і абодвух сыноў Зебедеевых, пачаў тужыць і адчуваць трывогу. Тады сказаў ім: Засмучана душа моя аж да смерці, застаньцеся тут і чувайце разам са мною. І, адышоўшы крыху ўперад, упаў на твар, маліўся і казаў: Ойча мой, калі гэта магчыма, няхай абміне мяне гэты келіх, аднак не як я хачу, але як ты. Калі вярнуўся да вучняў і знайшоў іх спяшчымі, сказаў Пятру: Чаму вы не маглі 1 гадзіну чуваць са мною? Чувайце і маліцеся, каб не паддацца спакусе, бо дух ахвочы, але цела слабое. І зноў, адышоўшы другі раз, маліўся, кажучы: Ойча мой, калі не можа келіх гэты абмінуць мяне, каб мне не піць яго, няхай станецца воля твая. І, вярнуўшыся, зноў знайшоў іх спячымі, бо вочы іх былі стомленыя. Тады пакінуў іх і адышоўся зноў, і маліўся 3 раз, паўтараючы тыя самыя словы. Тады зноў прыйшоў да вучняў і сказаў ім: Усё яшчэ спіце і адпачываеце. Вось наблізілася гадзіна, і сын чалавечы выдадзены ў рукі грэшнікаў. Устаньце, пойдзем, вось наблізіўся мой здраднік. І калі ён яшчэ гаварыў, прыйшоў Юда, адзін з 12, а з ім мноства людзей з мячамі і кіямі, ад першасвятароў і старэйшын народу. А той, хто выдаў яго, даў ім знак, кажучы: Каго я пацалую, той і ёсць, схапіце яго. І адразу падышоў да Езуса і сказаў: Вітай, раббі. І пацалаваў яго, а Езус сказаў яму: Сябра, чаго ты прыйшоў? Тады, падышоўшы, усклалі рукі свае на Езуса і схапілі яго.
І вось адзін з тых, хто быў з Езусам, працягнуў руку, выхапіў свой меч і, ударыўшы слугу першасвятара, адсёк яму вуха. Тады Езус сказаў яму: Схавай меч свой, бо кожны, хто бярэ меч ад мяча і загіне. Ці думаеш, што я не магу папрасіць айца майго, і ён адразу ж паставіў бы каля мяне больш за 12 легіёнаў анёлаў? Але як тады збудуцца пісанні, што так павінна стацца? У тую хвіліну Езус сказаў натоўпу: Як на злачынцу выйшлі вы з мячамі, кіямі, каб схапіць мяне. Кожны дзень сядзеў я ў святыні і навучаў, а вы не схапілі мяне. А гэта ўсё сталася, каб збыліся пісанні прарокаў. Тады ўсе вучні, пакінуўшы яго, паўцякалі. А тыя, хто схапіў Езуса, завялі яго да першасвятара Каяфы, дзе сабралася кніжнікі і старэйшыны. Пётр жа ішоў следам за ім зводдаль аж да дзяцінца першасвятара. Увайшоўшы ў сярэдзіну, ён сеў са слугамі, каб убачыць, які будзе канец. А першасвятары і ўвесь сінедрыён шукалі ілжывага сведчання супраць Езуса, каб забіць яго, і не знайшлі, хоць прыходзіла шмат ілжывых сведкаў. Але нарэшце прыйшлі двое і засведчылі. Ён сказаў: «Магу зруйнаваць святыню Божую і за 3 дні адбудаваць яе». Тады ўстаў першасвятар і сказаў яму: Нічога не адказваеш, што яны супраць цябе сведчаць. Але Езус маўчаў. Тады першасвятар сказаў яму: Заклінаю цябе Богам жывым, скажы нам, ці ты Христус, Сын Божы. Езус адказаў яму: Ты сказаў: нават кажу вам, сёння ўбачыце Сына чалавечага, які сядзіць праваруч усемагутнага і ідзе на аблоках нябесных. Тады першасвятар разадраў адзенне сваё і сказаў: Ён блюзнерыць, навошта яшчэ нам сведкі? Вось жа цяпер вы чулі блюзнерства ягонае. Як вам здаецца? А яны адказалі. Ён заслугоўвае смерці. Тады пачалі пляваць яму ў твар і біць кулакамі, а іншыя білі па шчоках і казалі: Прароч нам, Хрысце, хто ўдарыў цябе? А Пётр сядзеў звонку на дзяцінцы, калі падышла да яго адна служанка і сказала: І ты быў з Езусам з Галілеі. Але ён адрокся перад усімі і сказаў: Не ведаю, што ты кажаш. А калі ён выйшаў да брамы, убачыла яго другая і сказала тым, што былі там: Гэты быў з Езусам Назарыем. І зноў адрокся ён, прысягаючы. А я не ведаю гэтага чалавека. Крыху пазней падышлі тыя, хто стаяў там, і сказалі Пятру: Сапраўды, і ты адзін з іх, бо і мова твая выдае цябе. Тады ён пачаў клясціся і прысягаць. Не ведаю гэтага чалавека. І адразу заспяваў певень. Тады ўзгадаў Пётр словы Езуса: перш чым заспявае певень, тройчы адрэчэшся ад мяне. І выйшаўшы вонкі, горка заплакаў. Калі ж настала раніца, усе першасвятары і старэйшыны народу зрабілі нараду супраць Езуса, каб забіць яго. І звязаўшы, павялі і аддалі яго намесніку Понцію Пілату. Тады Юда, які выдаў Езуса, убачыўшы, што яго асудзілі, пакаяўся, аддаў 30 срэбранікаў першасвятарам і старэйшынам і сказаў: Зграшыў я, бо выдаў нявінную кроў. Яны ж сказалі: Што нам да таго? Глядзі сам. Тады ён, кінуўшы срэбранікі ў святыні, выйшаў і пайшоў павесіўся. А першасвятары ўзялі срэбранікі і сказалі: Нельга іх класці ў скарбонку святыні, бо гэта цана крыві. Яны параіліся і купілі на іх поле ганчара для пахавання чужаземцаў. Таму і па сённяшні дзень называецца гэтае поле полем крыві. Так збылося, сказанае прарокам Ераміем. Узялі 30 срэбранікаў, плату за таго, каго ацанілі сыны Ізраіля, і далі іх за поле ганчара, як сказаў мне пан. Езус жа стаў перад намеснікам, а той спытаўся яго: Ты кароль юдэйскі? Езус адказаў: Ты кажаш. І калі абвінавачвалі яго першасвятары і старэйшыны, ён нічога не адказваў. Тады сказаў яму Пілат: Ці не чуеш, колькі сведчыць супраць цябе? Але ён ні аднаго слова не адказваў яму, таму намеснік вельмі здзівіўся. На свята намеснік меў звычай адпускаць паводле жадання натоўпу аднаго вязня.
Быў тады ў іх адзін вязень, званы Бараба. І вось, калі яны сабраліся, сказаў ім Пілат: Каго хочаце, каб я выпусціў вам, Барабу ці Езуса, званага Христом? Ён ведаў, што ад зайздрасці выдалі яго. А калі ён сидзеў на судовым месцы, жонка ягоная паслала сказаць яму: Не рабі нічога гэтаму справядліваму, бо я сёння ў сне шмат цярпела за яго. Але першасвятары і старэйшыны падбухторылі натоўп, каб прасілі за Барабу, а Езуса аддалі на смерць. Адказваючы, намеснік сказаў ім: Каго з гэтых двух хочаце, каб я адпусціў вам? Яны казалі. Барабу. Пілат сказаў ім. А што мне рабіць з Езусам, якога завуць Христом? Усе закрычалі. Няхай будзе укрыжаваны. Ён жа сказаў. Што дрэннага зрабіў ён? Але яны яшчэ мацней крычалі. Няхай будзе укрыжаваны. Пілат, убачыўшы, што нічога не дапамагае, а абурэнне ўзрастае, узяў ваду і абмыў рукі перад народам, кажучы: Ненавіты я ў гэтай крыві, глядзіце самі. І ўвесь народ адказаў. Кроў яго на нас і на дзецях нашых. Тады адпусціў ім Барабу, а Езуса пасля бичавання аддаў на ўкрыжаванне. А жаўнеры намесніка, завёўшы Езуса ў прыторыю, сабралі каля яго цэлую кагорту і, распрануўшы яго, надзелі на яго пурпуровы плашч. І, сплёўшы вянок з церняў, усклалі яму на галаву і далі яму ў правую руку трысціну. Становячыся перад ім на калені, насміхаліся з яго, кажучы: Вітай, кароль юдэйскі. І плявалі на яго, бралі трысціну і білі яго па галаве. А калі насмяяліся з яго, знялі з яго плашч і апранулі ў ягоную вопратку і павялі на ўкрыжаванне. Выходзячы, яны сустрэлі аднаго кірынейца па імені Сымон, якога прымусілі несці крыж Езуса, калі прыйшлі на месца, названае Галгота, што азначае месца чэрапа. Далі яму выпіць віна, змяшанага з жоўцю. Ён пакаштаваў, але не хацеў піць. Укрыжаваўшы яго, падзялілі ягоную вопратку, кідаючы лёсы, і седзячы пільнавалі яго там. А над галавой ягонай змясцілі надпіс з віной: «Гэта Езус, кароль юдэйскі». Тады укрыжавалі з ім двух злачынцаў, аднаго з правага, а другога з левага боку. Тыя, хто праходзіў, зневажалі яго, ківаючы галовамі і кажучы: Ты, што руйнуеш святыню і за 3 дні будуеш, уратуй сябе самога. Калі ты сын Божы, сидзі з крыжа. Таксама першасвятары з кніжнікамі і старэйшынамі, насміхаючыся, казалі: Іншых ратаваў, а сябе не можа ўратаваць. Ён, кароль Ізраіля, няхай сидзе цяпер з крыжа, і мы паверым у яго. Спадзяваўся на Бога, няхай Бог вызваліць яго цяпер. Калі любіць яго, бо ён казаў: Я сын Божы. Таксама і злачынцы, укрыжаваныя з ім, зневажалі яго. Ад 6 гадзіны цемрана стала па ўсёй зямлі, аж да гадзіны 9. А каля гадзіны 9 усклікнуў Езус моцным голасам, кажучы: Эллі, Эллі, лема сабахтхані. Што азначае: Божа мой, чаму ты мяне пакінуў? Некаторыя з тых, хто стаяў там, чуючы гэта, казалі: Ён кліча Іллю. І адразу пабег адзін з іх, узяў губку, намачыўшы воцатам і, насадзіўшы на трысціну, паіў яго. А другія казалі: Чакай, пабачым, ці прыйдзе Ілля ратаваць яго. Езус жа зноў ускрыкнуў моцным голасам і аддаў духа. Станем на колени. І вось заслона ў святыні разарвалася надвое, зверху аж да нізу, і зямля затрэслася.
І скалы раскалоліся, і магілы адкрыліся, і многія целы памерлых святых уваскрэслі і выйшлі з магілаў пасля ягонага ўваскрасення, увайшлі ў святы горад і паказаліся многім. А сотнік і тыя, хто вартаваў з ім Езуса, убачыўшы землятрус і ўсё, што сталася, вельмі спалохаліся і сказалі: Праўдзіва, гэта быў сын Божы. Было там таксама шмат жанчын, якія глядзелі здалёк і якія спадарожнічалі Езуса ад Галілеі, служачы яму. Было сярод іх Марыя Магдалена і Марыя, маці Якуба і Юзафа, і маці сыноў Зебедея. Калі звечарэла, прыйшоў багаты чалавек з Арыматэі па імені Юзаф, які таксама быў вучнем Езуса. Ён, прыйшоўшы да Пілата, папрасіў цела Езуса. Тады Пілат загадаў аддаць цела. Узяўшы цела, Юзаф захінуў яго ў чыстае палатно і паклаў у сваё новае вагілле, якую высек у скале. Пасля прываліў вялікі камень да ўваходу ў магілу і адышоў. Была там Марыя Магдалена і другая Марыя, якія сядзелі насупраць магілы. На другі дзень, што быў пасля прыгатавання, сабраліся першасвятары і фарысеі ў Пілата і сказалі: Пане, мы ўспомнілі, што шуканец гэты, калі быў яшчэ жывы, сказаў: праз 3 дні уваскрэсну. Таму загадай вартаваць магілу аж да 3-го дня, каб вучні ягоныя, прыйшоўшы ўначы, не выкралі яго і не сказалі народу: ён уваскрос, і будзе апошні падман горшы за першы. Пілат адказаў ім: Вось вам варта, ідзіце, засцеражыце, як умееце. Яны адышлі і засцераглі магілу, запячатаўшы камень і паставіўшы варту. Гэта слова Пана. Вера Христа, Веру ў адзінага Бога, Айца, всемогутнага, Стварителя мира. Народженого на Христу, антипосудного Отцу, праздник Бога все осталось. И Он деле нас людей, и деле нашего избавления, совершил света, и выселаемся от Духа Святого, сделай Марию, и стал человеком, укрыжованный так само за нас, и Понтским Пилате, был замучен и похован, и на 3-й день воскрес славу небесами, и взошел на небо, садись правороженца, и снова придет в хвале, судить живых и умерших, и ему подаст судить будет конца. Верую в Духа Святого, Пана и Животворца, який за Отца и Сына походит, якому разом с Отцом и Сыном належит поклонение и хвала, який промовлял указ пророков. Верую в один святый католический апостольский костел, вызнаю один Христ, для отпущения грехов, и чертаю воскрешение померли, и життя вечного у душі світі. Праз Езуса Христа, які праз сваю муку і смерць на крыжы выслужыў людзям збаўленне, ўзнясём да Бога Айца міласэрнасці пакорныя малітвы. Молімся за святы касцёл, каб ён прыносіў церпячым суцяшэнне, а грэшных яднаў з Богом. Гэта слово. Цябе просім. Молімся за міжнародныя арганізацыі, каб яны заўсёды служылі справе спакою і паяднання людзей. Цябе просім. Молімся за ўсіх ахрышчаных, каб з Еўхарыстыі яны чэрпалі моц для нясення Христовага крыжа. Цябе просім. Молімся за людзей, якіх грэх аддалі ад Хрыста, каб яны маглі вярнуцца да Яго праз глыбокі жаль за грахі і шчырае пакаянне. Цябе просім. Молімся за людзей пакрыўджаных, каб яны былі вольныя ад нянавісці. Цябе просім.
Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб глыбокае перажыванне пасхальнай таямніцы напоўніла нас спакоем. Цябе просім. Молюся в інтенції этой святой мши за померлого Юзефа Босаха і всіх померлих сям'ї Босих. Цябе просім. Прашу всемогутнього Бога за усіх наших ахвярадаўцаў, усіх наших спраў, за ахвярадаўцаў, які ахвяроваліся на арган, за тых, хто устанаўлівае арган у нашым касцёле, за тых людзей, якія там працуюць, пры гэтым дапамагаюць, пры гэтым за ўсіх валанцёраў, якія дапамагаюць весці ўсю гэту справу прабывання чалавека, які мантуе нам гэты арган. Няхай Христос, Пан усемагутны, дасць ім сілы, моц, благаслаўленне. Цябе просім. Малюся аб спыненні войнаў, прашу Бога аб супакою свеце. Малю Бога за людзей несправядліва пакрыўджаных, несправядліва асуджаных. Цябе просім. Божа, Ты здабыў нас для сябе праз кроў свайго Сына. Выслухай нашыя малітвы і ўчыні, каб усе людзі адкрылі свае сэрцы для Цябе, адзінага і сапраўднага Бога, праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Сядайце. Моліться, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв Бог і Отець усемогутний. Пане, праз муку Твоего Сына, праз муку Твоего одинородного Сына спошли нам Твою литость. И хоть мы своими учинками не заслужили Твоей милосердности, однак сподяемся отрымать ее праз гэтую святую ахвяру, праз Христа Пана нашего. Аминь. Пан з вами. И с Духом Твоим. Угору серці. Подякуєм Пану Богу нашому. За правди годна та і справедлива, слушна і збагавенна. Каб ми завсюди всюди Тобі складали подяку. Пане святий Ойче всемогутний вечний Божа праз Христа, Пана нашего. И Он, вольный от грехов, терпел за нас грешных, и был несправедливо осужден за
за наши злочинствы. Своею смертью Он змыл наши провины, а Его з мертвых повстання принесло нам збавление. Тому з усіми анgelами мы Тебе прославляем, з радостью скликаючи. Святий, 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 Пан Бог усімогутний, небо і земля, повния хвали Твоєї, осана на вишинях, благословлений той, хто приходить у ім'я Пана, осана на вишинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, и справедливо хвалить Тебе все Твое створение, бо про Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа, действенной эмоцией Духа Святого Ты все оживляешь, освячаешь и неспинно сбираешь народ свой, кабы до сходу солнца и до заходу складав имени Твоему чистую ахвяру. Тому в єдності з усім костьолом у перший день тижня, коли Ісус Христос воскрес, и спаслав на апостолов Духа Святого праз Христа, покорно молим Тебе, Пане. Освяти моцею Духа Твоего гэтыя дары, якія мы принесли Тебе на ахвяру, каб сталіся яны телом и кровью Сына Твоего, нашего Пана Иисуса Христа, який нам наказав здійснять гэтую таямницу. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благословив, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вечэры узяў келіх і падзяку Табе складаючы, благословіў і падаў сваім вучням, кажучы: бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае воскресенне ў неба ў шэсце, і чакаючы ад другого прыйсця, з падзякай складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла, прым яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёй Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Богородицей Марыяй, са святым Йозафам і абраннікам, са святымі апостоламі Тваімі і слаўнымі мученикамі, святымі арханёламі, Михалом, Рафалом і Гавриэлем, святым Казімірам і благословленым айцом нашим Фабіянам, і ўсімі святымі, пра заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра наша паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўлення. Будь ласкавы мацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім папам нашым Львом XIV, біскупам нашым Йозафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Табою адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваей волі стаіць перад Табою. О, добрый Ойче, ласкаво з'яднай з собою усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, наших памерлых братоў і сясцёр, і ўсіх, хто ў ласцы Твае адышоў з гэтага свету, міласціва прымі у валадарства Твае, дзе мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваей хвале. Праз Христа, Пана наша, праз якого дорваеш свет усялякімі добротамі.
Праз Христа с Христом и у Христе, Тебе, Боже Ойче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Аминь. Просим Отца Небесного, каб отпустил нам грехи и заховал нас от злого. Отче наш, который есть у Тебе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, избав нас от усякого злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы до всяка неспокою, чекали исполнения счастливой надеи, и прися збався нашего Иисуса Христа. Бо Твоего владарства и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим не зважай на грехи наши или на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одари Тебя супокоем и едностью, и живешь и владаришь на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою, супокой с Тобою и с Духом Твоим. Супокой с Тобою, супокой с Тобою, супокой с Тобою. Это поєднання тіла і крові Пана нашого Ісуса Христа, нехай допоможе нам, приймаючи його досягнути життя вічного. Рахи світу, змилуйся над нами, Баранко Богоши, ягаки береш на себе. Рахи світу, змилуйся над нами, Баранко Богоши, ягаки береш на себе. Рахи світу, одари нас упокоєм. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликаные на вечеру ягоную. Пане, я не вартий, каб Ти увайшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Дорогі брати і сестри, перед тим, як роздавати святую комунію, я достав ці два предмети, які подарували нам з одного костела з Германії. Подарили ці два предмети, вельми пригожі, які вживаються до святої літургії. Це називається циборіум. Циборіум, він вельми великий, такий вельми великий, каб улез у нас в тавернакулум, прийшлося тут трохи підшліфувати навіть зверху. Ми їх, ці два предмети, відремонтували, тобто реставрували. Вони позолочені, вони вельми пригожі, вельми пригожі, ці два предмети. Циборіум і келих. Ось, як ви бачите, це подароване нам усе. Ми тільки відреставрували. Реставратори, правда, трохи сняли з нас за цю реставрацію, але зато вони вельми пригожі і корисні будуть для літургії, для нашого костела, застануться на довгі стогоді. Да, стогоді. Не десятигодді, стогодді, да.
Вось, поэтому, каб вы ведалі гэта, што гэта такое, поэтому дастаўка паказаць вам, нават не адкрываў там, ось, паказаць, які велькі, видите, так, это самы, так, прыгожы. Ну. А зараз да камуніі, калі ласка. Вітай, спашитку, у яким укритий землі і неба, величний створитель. Вітай напою, що нам наших стольний, прагосподолить. Вітай, криниця, добрині могутній, сам Бог сусвіту у тобі присутний. Ти для всіх вірних знак мудрості Божої, вічної пригожої. Вітаю, манна, що з небес спадає, і смак розкошний в серцях учиняє. Люди, прийдіть, отчуйте смак гити, ліпший у світі. Вітаю, дрива з величного раю, завсюди повний соках життя тайних. Хто плод скуштує, той смерті так близькой не забоїться. Вітає тіна наших серцях радость, для бідних душаў дивная ласкавость. Сёння тебе наши слезы шукают, прагнуть жадают. Христова тіла, за нас віра. Христова тіла, за нас віра. Христова кров, за нас пролита. Христова кров, за нас пролита. Христовий Бог для нас пробитий. Христовий Бог для нас пробитий. Христова серця для нас открита. Христова серця для нас открита. Христовий криш для нас спавління. Христовий криш для нас спавління. Душа
освячає, душа Христова нас освячає. О Христі Пані, раз Твої рани, о Христі Пані, раз Твої рани, помилуй нас, даруй провини, помилуй нас, даруй провини. Христова тіла за нас всех віра, Христова тіла за нас всех віра, Христова кров за нас пролита, Христова кров за нас пролита. Христовий Бог для нас пробитий, Христовий Бог для нас пробитий, Христова серця для нас відкрита, Христова серця для нас відкрита. Христовий криш для нас спавление, Христовий криш для нас спавление, душа Христова нас освячає, душа Христова нас освячає. О Христі Пані, раз Твої рани, о Христі Пані, раз Твої рани, помилуй нас, даруй провини, помилуй нас, даруй провини. Ісо Христі, спавця світу, дай мені сила нести криш, слово правди, віру щира, дай мені, Божа, ласки Твої. Ісо Христі, спавця світу, дай мені сила нести криш, слово правди, віру щира, дай мені, Божа, ласки Твої. Молимся. Пане, Ты умацаваў нас хлебом небесным, про смерть Твоего Сына дал нам надею на вечное житье, в якое верим, покорно Тебе просим. А праз Яго з мертвых повстання мы досягнули мети нашего вандрования праз Христа Пана нашего. Аминь. Святий Архангеле Михайле, бережи нас у змаганні. Будь з нами. Ось.
Сядьце, калі ласка. Паважаныя, гэты вялікі тыдзень у нас поўны такіх розных узнёслых спраў. Вось перш начнем з панядзелка. 30 сакавіка, вялікі панядзелак, святая імша у 19:00. Пан Бог, як усё добра будзе, дазволіць мне адсвяткаваць у гэты дзень 60 год з майго дня нараджэння. 40 год святкаваў, 30 у Рыме, 40 у Мінску, 50 у Богданова, 60 у Столбцах, дзе 70, і кажуць, усё ў руках Божых, калі яшчэ наступіць. Вот, поэтому вось заўтра такі дзень, трошачкі асаблівы, але гэта заўтра вялікі панядзелак, не разгонішся. Вот, поэтому так будем святкаваць у малітве, так, ціхенька. 31 сакавіка, вялікі аўторак, імша будзе ў нас у 9 і ў 19. 1 красавіка, вялікая серада, імша ў 9 і 19. І 1 сакавіка закончваецца вялікі пост. Вялікі пост у нас да серады, вялікай серады. Там чацвер, пятніца, субота, нядзеля, гэта велькі трыдуум пасхальны, гэта іншы перыяд літургічны. 2 красавіка распачынаецца трыдуум пасхальны, вялікі чацвер. Чым характэрны вялікі чацвер? Гэта так, дзень устанаўлення сакраменту Эўхарыстыі, сакраменту святарства. Это два такія сакраманты, которые вельмі даюць, можам сказаць, кроў нашаму жыццю. Поэтому так для нас асаблівы. Ну, а яшчэ 2 красавіка, як планавалася, то есть майстар, які устанавливае нам арган на хорах, плануе ўжо 1 красавіка закончыць. Мы зробім тэст, як кажуць. Я запрасіў арганіста там спецыяльна, каб ён прыехаў, пратэсціраваў нам гэта ўсё, каб дзе што можа гук, які не так гучыць, падкруцілі яшчэ трохі. Гэты арган, які мы набылі, які мы ўжо ўстанавілі амаль што, гэта цалкам духавы арган, так называемы сапраўдны, то есть это арган, без прымешкаў электронікі. Да? Сённяшнія арганы, в асноўным, як глядзіце, там, дзе там арган, можа быць напаўэлектрычны, паўдухавы, можа быць, але гэта такі чысты арган, які даволі, як паказаў гэты майстар, што новы такі арган каштуе новы, каб зрабіць такі самы арган, столькі галасоў, столькі трубаў, столькі ўсяго, бо некаторыя трубы, одна труба толькі 1000 евро каштуе. А тут, понимаете, сейчас скажу вам правду, стояли трубы, вот тут мы зарыхтовались 25-го, и один несознательный человек, сляпый ці что, у ящику таким трубы стояли открытые, чтобы видать трубы, до коммунии, хотя не успея до коммунии подойти, да, и по трубах. 8 труб погнул. Мы там их равняли, еле-еле выровняли эти трубы. Да. 8 труб погнул. С ума сойти. Ящик такий великий, это же ще залезти треба було в этот ящик вступить. Как будто вот не можно обойти кругом. Так. Это так. Добре, что меня не было в костеле. То сегодня я могу еще быть разом с вами. Ну, але да, слухайте, ось, я дякую всім, хто старалися нам гэты арган і ахвяровалі, бо гэты арган, я вам скажу, набыты, каб вы зналі, правду, ніхто нам не дапамагаў, это за мои асабістыя ахвяраванні і за парафіяльныя ахвяраванні. Все, ніхто больш не дапамагаў. Яшчэ дапамагла моцна адна фірма, забыў, Фріор. Фріор дапамагла моцна. А так, парафіяне самі, хто сколькі мог, і мае асабістыя таксама ахвяраванні, якія былі, якія я мог таксама выдзеліць на гэтую мэту, каб хоць гэтая справа зрушылася з места. Вось гэта арган так набыты быў. Так. Ніхто такі спецыяльны, некаторы говорил, о, ксяндза Ігора там есть. Неправда. У нас вельмі много парафіяне робяць. Поверьте мне, вельмі много парафіяне. Напрыклад, вось мы завершили
проект капліцы, то есть зрабілі проект. І нам ужо Госстройнадзор зацвярдзіў гэты праект, прыслаў рэзультат. І я выслаў на дазвол, каб выдзелілі нам зямельны участак і далі дазвол на будаўніцтва капліцы ўжо так. Мы толькі за праект заплацілі 49 тысяч фірме і 11 тысяч аддалі стройнадзору. Считайте, сколькі. Я не ўшчытваю мелкія расходы. І таксама арган, мелкія расходы. Арган нам выйшаў, каштаваў 25 тысяч евро сам арган, бо сабекошт гэтага аргана, сабекошт гэтага аргана от такого новага, ён бэушны так званы, але ён мала так ужываны быў, сабекошт яго около 300 тысяч евро, сабекошт гэта аргана. Это вельмі дарагія удовольствия. Мы купили за 25 тысяч евро у одного дядульки, это его прыватный был орган. Он уже состареўся, знаете, уже вочки, ему уже 96,7 год, сказал, уже не могу играть. Вот, поэтому продавал. Ну, мы купили 13 тысяч за то, что размонтовать его и теперь смонтировать, и 3650 за то, что перевести. Вот сколько, это 42 тысячи евро парафия отдала. Насобирали, молодцы. Нашли все. Поэтому не все так кепско у нас у Столбцах. Ну, видите, подарили нам это тоже. Ну, знаете, где там з міру по нитке, знаете, там вытягиваешь. Еще мне на подхвате 3 колокола великие, настоящие, вот такие вот. Там плануют нам подаровать это самое. Я там держу за ниточки, как не утекли от меня, за лейцы трымаю их, хотя как это самое не сорвались. Поэтому молитесь тихенько, я молюсь, отдаю в руки Божие, отдаю в руки Иисуса Христа, понимаете, эту всю справу, это справа Божия, и Пан Бог завершил эту справу, яку распочал. Завсёды отдаю все справы в руки Божие, як и справу органа. Вот, трубы одной не хватило деревянной, так нам Паша Рослик раз, ему показали, як трубку зробив дровляную, все как положено, понимаете. У нас, как говорится, майстры тоже есть свои, еще чуть-чуть научимся сами органы складать, понимаете. Як поглядів, як складають, как вы бачили. Але каратей, это так, это сам. О 18:30 мы освенцим гэты орган у четвер, да. Біскуп Яшевський приїде, сказав, приїду обов'язково освятити органи, він любить органи, він сам грає на органах, так само. Ось сказав, що приїде освятити, 18:30, буде такий цікавий обряд. Я поглядів, у Білорусі ще ніхто такого не робив, а я так проглядів, де і робиться. Як робиться, називається обряд обудження органа. Цікаве слово. Не посвячення, а обудження органа. Вот. Так. О, видите, какие столбцы. Да. Там некоторые говорили, столбцы. А столбцы. Видите, какий костел. Все ходят, облизываются, какие в столбцах костел збудували. Столбцы збудували, да. А кто еще? Далее. Потом біскуп Яшевский останется тут на имшу вечери Пана. Вечером. И у нас будет имша после выставления Наисвятейшего Сакрамента. Помните, что святая година есть. Будет до 24:00 Наисвятейший Сакрамент выставленный. Можно будет помолиться. Это первый Великий четверг. Понимаете, это мы каждый первый четверг стараемся молиться. Пару раз я пропустил, але будем стараться. Там трошечки такие, это самое. Поэтому будем стараться каждый первый четверг молиться. И Великий четверг – это особливый час. Суббота. У нас у суботу о 15:00 розпочинається новенна до Божої милосердності. Година милосердності, час милосердності. Хто ожидає, коли ласка, приходимо до костюма. Ой, п'ятниця. П'ятниця 15:00, коли ласка, запрошую. Буде новенна тут 15:00. Хто жадає, можна підключитися під наш YouTube. Я так само буду, у нас есть такое точка, хорошее место, каплица Ужатерова, каплица Сердца Иисуса. Хтось з концом там поїде на годину милосердності тоже, бо ми завжди першу п'ятницю там молимося в 15:00. Так само запрошаю, у кого есть можливість поехать туда, там такое хорошее место, пригоженькое, там такое утульное, пригожее
І прыгожа внутры капліца. Далей, 17:00 у нас крыжовы шлях па столбцах. Хто можа хоць адну стацыю прайсці, запрашаю таксама. А хто можа ўсе, таксама запрашаю. Вот. І 17 ад старога касцёла, начинаючы па вуліцы і да новага, і са станцыямі. У 19:00 будзе набажэнства адарацыі Святого Крыжа. У 19:00. У гэты ж самы час у 19:00 і ў чацвер, і ў пятніцу ў Новым Свержні таксама ўсе набажэнства. Будзе ксёндз Кірыл там весці набажэнства. Поэтому будзе ўсё адзінакава, каб не путаліся. А калі ў Свержні, калі ў Стоўбцах. Калі ў Стоўбцах, тады і ў Свержні, да. У адзін час. А то некаторы, туды пайду, там раней, там, а так ўсё адзінакава. І ўсё. Так, паважаныя, гэта тоже адарацыя будзе до 24:00 у нас у пятніцу. Калі ласка, хто можа, запрашаю, памаліцеся. І будзем спавядаць таксама. Калі хто там дзе-то заблудзіўся без споведзі, паспавядаем абавязкова. Субота, Великая субота. Яшчэ пра пост. Знаеце, пост закончваецца ў срэду, у чацвер поста нема, у пятніцу шчыры пост на хлебе вадзе. У суботу так сабе, як хочаце. Я заўсёды гавару, у суботу можа не якасны, але колькасны. Можете есці ўсё, што хочаце, але мала. Это колькасны называецца пост. Па чуть-чуть, чуть троху так. Вось, поэтому так. Далей, у нас адбудуцца благаслаўлення велікоднай ежы. Ёсць такія, калі хто адкуль, каб вы ведалі. Адзін шлях будзе так. У 9:00 Ацэда, 9:30 Новаколасава, 10:00 Стоўбцы касцёл. 10:30 каля фігуркі за возерам, 10:45 каля крыжа на вуліцы Варашылава, там крыж паставілі новенькі. Мы там вось сабярэмся, пасвенцім яду. Хто там на Варашылава вуліца, на пачатку вуліца Варашылава, там у тую, як яго наша говорить, за балотам ці за возерам, я не ведаю, як это называецца. Туды, конец света. Вось. Потом Акінчыцы в 11, 11:30 Сверинова капліца, 41:45, 50 Любкаўшчына каля крыжа, 12 Суднікі, 12:30 і у 14:00 у Стоўбцах у касцёле. 2 разы, бо шмат людзей прыходзіць к нам якраз у гэты час, калі ласка. Другі шлях, другі святар. Вішнявец 9:00, 9:30 Халаімаўшчына каля капліцы, Вішнявец каля крыжа, у 10 Мархачоўшчына, там тоже крыж поставілі, маладцы, Мархачоўшчына, прыгожы крыж поставілі в самом цэнтры. Вось. В 10:30 Новый Свержень касцёл, 11 Жацерава, потом Раёўшчына з Жацерава ксёндз поедзе, Залужжа, маладцы, прыгожы крыж поставить, як красиво Залужжа получилось, хто ездзіў, там православны крыж, такі камень прыгожы стаіць, Залужжа і каталіцкі крыж, красота, маладцы. Стары Свержень, 12:30, там усё каля магазина, никак крыжа не поставить, да, ужас. Трэба поставить крыж, Стары Свержень. Уже капліцу давно побудовали за столькі часу. Вот, поэтому так, каплицу, каля магазина посвенцим. И градки 13:00 будем. Там судники, цверки уже кого найдем. Там уже никого не осталося. Ось гэта парадак. Затым у суботу вялікую у 20:30 будзе вігілія пасхальная, 8:30 вечарам. І ў Свержні, і ў Стоўбцах у адзін час. Усяночная адарацыя будзе ў нас у Стоўбцах. Мы распісанне зрабілі, хто адказны за адарацыю групам, колам ружанцовым і адным і іншым малітоўным колам, калі ласка. Але прыходзім усе на адарацыю, хто хоча, а просто тыя, хто адказны, будуць у пэўны час, каб ведалі, што яны адветственныя за адарацыю, яны будуць вясці ўсё гэта, і хто прыходзіць, то прыходзім, калі ласка. Это першае. У 6 раніцы ў нядзелю будзе імша рэзурэкцыя, у 6 раніцы і ў Свержні, і ў Стоўбцах. Так? Вот. У 8 раніцы будзе імша на западзе і на востоке, то есть у Ацэдзе і ў Жацерава. Да? Адзін ксёндз
туда, другой туда. И в 11:00 святая мша у Столбцах и у Сверенова. И все. Вечером мши не будет. Он будет тоже Великаноц означать, понимаете, так это. Вот, а тут так, приходишь и это самое, не Великаноц, а хоть бы так трошечки отдохнуть, ноги протянуть можно, а так хоть трохи посидеть, так позначая, может, родные приедут, близкие там будет. Трохи так. Поэтому, зрозуміло, дякую щиро вам за ваші, як я вже сказав, ахвярування на орган. Уже собрали, нам треба собрати і розлічитися, як я вже сказав, 6,5 зараз этому майстру. Уже 4 есть, ще не хапає, але думаю, за цей день, за сьогоднішній, завтрашній день ми соберемо це все. Ось, поэтому я вдячний, хто хоче ахвярувати на цю справу і має можливість, ну, треба зробити цю справу до кінця. І за інші ахвярування, за на потребу нашого костела, на все. Ну, ви пам'ятаєте, що в нас так ахвярування, ми ж не збираємо, знаєте, ми ще платили до сьогоднішнього місяця вельми много за комунальне, за отоплення, за огравання, то виходило коля інсвержені, стовпці коло 3000 виходило і в прошлому місяці, і в цьому місяці, і позапрошлому місяці. Ганяла ток, ганяла це все, і газ, і все так. І добре, що ще газ є, якщо б газу не було, так я не знаю, що було б. Вот, поэтому, ну, трохи вышли з зимы, эта зима была вельми моцная, показала нам, насколько, что не подрыхтовано, что треба доробить, что треба переробить, где треба подмазать, где треба подклеить, поэтому, ну, есть такое. Я удячный так само за третью екстремальний крижовий шлях. Дякую за молитвы. Сколько там было, Наташа, не знаю, сколько. О, 21 человек, экстремалы. Экстремалы, это молодцы. 30 километров прошли крыжовый шлях, 30 километров аж пошли. Это молитва, сколько я им дякую за их молитвы. Нехай Боженька благословляє. На следующий год так само буде, вже это третій раз у нас у парафії відбулося. Дякую тим, хто рихтує. Знаєте, не все так просто було. Всякі ситуації було. Они там написали, не туди послали, они это зробили. Ну, держава нам усе дала дозвол. Дякую їм так само за всі дозволи і на цей крижовий шлях, і на цей крижовий шлях. Районна влада ось у гэтым справі нам, як кажуть, сприяє. Дякую щиро ось за це, що ось так стараються так само нам усе справи і підтримують нас, і ось, і коли ми розтаможували орган, теж підтримували нас. І це, знаєте, там много документів було, ви навіть не представляєте. З ума сойти. Вот, это такие справы. Зараз примите Божие благословление. Пан з вами. Нехай благословить вас Бог Усемогутний, Отец и Сын, и Дух Святый. Идите в супокої Христа. Фабіяні наш чудотворця, став печі діаманогонця, нам шлях збавління покажи, край наш от лиха бережи. Фабіяні наш чудотворця, став печі діаманогонця, нам шлях збавління покажи, край наш от лиха бережи. Фабіяні наш чудотворця, став печі діаманогонця, нам шлях збавління покажи, край наш от лиха бережи. Боже, Ти прославляєш життєвий шлях вибраних слуг Твоїх, які побожним євангельським життям і отданим служенням поширали сирот братов и сестер познание ім'я Своего святого, обвящаючи Слово Твоего и уделяючи святые сакраменты, одари лаской хвалы
алтара слугу твайго, айца Фабіяна, заступніка Стаўпецкага, які сваёю апекою дапамагае нам зразумець знакі владарства небеснага на зямлі і абараняе нас і нашу айчыну ад нападках злого духа. Праз Хрыста Пана нашага. Амен. Няхай будзе праслаўлён